Евангелие паводле Яна. Пётр азірнуўся і ўбачыў, што за ім ідзе умілаваны вучань Езуса, які на вячэры спачываў на яго грудях і пытаўся: «Пане, хто выдасць цябе?» Калі Пётр убачыў яго, сказаў Езусу: «Пане, а што з ім?» Езус адказаў яму: «Калі я захачу, каб ён заставаўся, пакуль я прыйду, што табе да таго? Ты ідзі за мною». І разышлося гэтае слова паміж братоў, што вучань той не памрэ. Але не сказаў яму Езус, што не памрэ. Але калі я хачу, каб ён заставаўся, пакуль я прыйду, то што табе да таго? Той вучань сведчыць пра гэта і напісаў гэта. І ведаем, што сведчанне ягонае праўдзівае. Ёсць і шмат іншага, што ўчыніў Езус. Але калі апісаць гэта падрабязна, то, думаю, сам свет не змясціў бы напісаных кніг.